Прычым па шэрагу пазіцый завод адзіны вытворца ў краіне. Тавар ідзе як на ўнутраны рынак, так і на экспарт. У рамках рэалізацыі ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект» завод рыхтуецца выпускаць ацынкованы дрот. Раней яго набывалі за мяжой, а таму новы від прадукцыі плануецца рэалізоўваць у большай меры для патрэб беларусаў. Сейчас мы уже на завершающем этапе. Нам тут вот очистное сооружение все подключено, осталась водоподготовка, ну и подведение газа. Это дополнительные новые рабочие места, до 30 человек только на это оборудование. И все это, конечно, обучение будет производиться. Технологов у нас уже есть. Технологи есть, рабочие есть, но, опять же, предварительно неполный состав и комплект. Они уже будут обучаться. Абсталяванне ўжо зманціравана ў новым цэху, але старт пусканаладкі зацягнуўся з-за складанага афармлення дакументаў. Для аператыўнага вырашэння пытання ў вобласці створаць спецыяльную камісію.